Віншаванні працягваюць прымаць маці, якія нарадзілі сваіх дзетак у міжнародны жаночы дзень 8 сакавіка. Напрыклад, у Магілёве на свет з'явілася менавіта 8 немаўлят. І гэтая заканамернасць, дарэчы, захоўваецца другі год. Зараз, калі матулі крыху адпачылі і бліжэй пазнаёміліся са сваімі малышамі, да іх прыйшлі валанцёры Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі. У вас пополнение, скажу, что здоровенький, крепенький, и вас с прошедшим праздником. Спасибо. День нараджения деток гэтых мам и так был сонечным. Але волонтеры БРСМ вырашили подарить молодым матулям еще больше теплыни. Распашонки с национальным орнаментом. Оденете? Оденем. И анёлы, як символ чистини и нового життя, такие подарунки выкликают шмат шуливости и замилования, а у некоторых только подмацовывая жадание не спыняться на первом дитя. Очень хотим девочку еще, поэтому за вторым пойдем точно. Счастье за этих новых родителей, потому что новые детки, новая жизнь. И тем более на 8 марта подарок папам, мамам. Это, конечно же, очень приятно и праздник вдвойне. 8 сакавіка у Магілёве нарадзіліся 5 хлопчыкаў і 3 дзяўчынкі. І для гэтых прадстаўніц прыгожай паловы чалавецтва дзень нараджэння падвойнае свята. Алеся Рыбалка, Мікалай Собалеў, навіны рэгіёна.